Кася, Лесик, вы где? Вы решили погулять у хованки? Прийдеться програму «Одной вести». Доброго ранку! Віншуємо тебе, Дарина! З днем народження! Дякую, сябри, мне вельми приємно. Салют, дівчинки і хлопчики! Ради вітати вас у нашим доброранку! А я так само хочу повіншувати тих, хто сьогодні святкує свій день народження. А ми, ведучі програми, постараємося настроїть усіх на чудовий день. Дарина, мы с Касей ведаем, что ты любишь усё незвычайное. И тому вырашили запросить тебе у одно з самых загадковых месцаў на планете. Дякую, сябри, мне вельми приємно. А коли відправимося? О, зараз же! А як же глядачі? Треба взяти їх з собою. Обов'язково! Девчонки и хлопчики, сядайте утульнее на своих канапах, мы отправляемся у полет! 3, 2, 1, полетели! Мы опынулись у американской пустыни Блэк-Рок. А мне подалося, что мы опынулись на другой планете. Пейзажи тут невероятные. На вышыні 1230 метров над узроўнем мора знаходзіцца гейзер. Гейзер – гэта гарачая крыніца, якая час ад часу выкидывае слуп воды і пару. Толькі гейзер, які мы хочам паказаць, выкидывае слуп гарачай вады не час ад часу, а без конца. Цікаво природа придумала. Але гэты гейзер атрымаўся з дапамогай чалавека. Больш за 100 гадоў таму у пустыні бурылі свідравіну. Працу скончылі і на некаторы час забыліся пра гэтае месца. Але з-пад зямлі пачала выбівацца гарачая вада. Паступова яна знаходзіла сабе шлях наверх. Пры гэтым гарачая вада пачала ствараць на паверхні дзіўны ландшафт. Вода растварае мінералы і пры гэтым афарбоўвае узвышшы ва ўсе колеры вясёлкі. Вода мастак. Яшчэ колеру дадаюць сіне-зялёныя водарасці, якія абляпляюць цвёрдыя адкладанні. Паступова мінералы, якія вынесла вада, станавіліся цвёрдымі, нарасталі слаямі, і так атрымаліся 3 вялікія скалы. На такую прыгажосць можна глядзець бясконца. Пры гэтым нават забываешся, што знаходзіся на зямлі. Можна падумаць, што прагульваешся па далёкай планеце. Іншыя планеты гэта здорава, але невядома, ці паказваюць там мультфільмы. Затое мультики показывают у добраранку. Прычым у нас самыя цікавыя мульцікі. Давайте вяртацца і глядзець цудоўны ранішні мультфільм. У нас з Лесиком ёсць знаёмыя артысты, якія папрасіліся праспяваць у гонар дня нараджэння Дарыны. Мне вельми приємно. Канцэрт зранку – гэта цудоўная ідэя. Толькі хочу адразу папярэдзіць, што выступаюць артысты ў незвычайным жанры. Заінтрыгувала Кася. Да і выглядаюць спевакі трошкі дзікавата. Нават Лесик пры сустрэчы з імі спужаўся. Табе гэта падалося, Кася. Просто я не чакаў убачыць такую незвычайную усмешку. Ну, калі так, канцэрт пачынаецца! Займайце месцы каля экранаў. Кася, гэта ж ваўкі! Яны страшэнныя! Ніколечкі, гэтыя ваўкі самі захацелі з намі пазнаёміцца. Спачатку яны правядуць для нас майстар-клас па гульні ў даганялкі. Ваўкі вельмі спрытныя, гуляць з імі ў даганялкі не вельмі бяспечна. Я ж сказала, гэта мае сябры, і яны сапраўдныя артысты. А чаму ты іх так назвала, Кася? Бо зараз мы пачуем воўчыя спевы. Толькі трэба крыху пачакаць. Ніколі не чуў трыа ваўкоў. Зараз артысты пап'юць вады перад выступленнем. Цяпер настройка. А вось і песня. Ваўкі-артысты спяваюць сапраўды прыгожа, але сумнавата. Такая у іх зімовая песня. Засумуеш тут, калі вакол снег і даволі холадна. Значыць, летом, калі стане цяплей, спевы стануць весялейшымі. Думаю, так. Кася, а ты дамовішся са сваімі сябрамі, каб яны далі для нас яшчэ адзін канцэрт, летні? Без праблем. Здорава.
Такога дзіўнага віншавання у мяне яшчэ ніколі не было. Табе спадабалася, Дарынка? Вядома, буду чакаць іх летняга выступлення. А пакуль што яшчэ адзін падарунак для ўсіх нашых гледачоў. Цікавы мультфільм. Сябры, а вы ведаеце, што жывёлам, якія жывуць у зоапарках, дораць падарункі? Цікава, як выглядаюць гэтыя падарункі? Я ведаю, што жыхарам зоапарка падабаецца што-небудзь смачнае. Гэта так. Ад смачнага ніхто не адмовіцца. Але яшчэ ім вельмі падабаецца, калі яны атрымліваюць у падарунак цацкі. Цацкі любяць усе дзеці. Давайте і мы падрыхтуем такія падарункі. Лесік, раскажы, калі ласка, якая цацка каму падабаецца? З задавальненнем падзялюся тым, што ведаю. Ёсць у мяне знаёмы мішка, які жыве ў адным зоапарку. Ён дарослы і даволі вялікі, але побач з ім заўсёды можна ўбачыць дзіцячы мячык. Гэта і ёсць яго любімая цацка? Правільна! Ён яго любіць катаць і нават падкідваць. А яшчэ ў яго вальеры ёсць спецыяльныя драўляныя цацкі. Напрыклад, бервяно з дзіркамі. А як з такім гуляць? Спецыялісты зоапарка кладуць у дзіркі мёд, і мядзведзю вельмі цікава яго адшукваць. Цікава, а белым і бурым мішкам падабаюцца адныя і тыя ж цацкі? А вось і не. Белыя мядзведзі любяць, каб цацкі нагадвалі ім пра поўнач. Таму для іх ствараюць цацку ільдзіну, ці дораць цацку галаваломку, унутры якой знаходзіцца любімы прысмак белых мядзведзікаў – рыба. А з машынкамі-ціляйкамі гуляюць жывёлы ў зоапарку? Яшчэ як. Я бачыў такую ж машынку, як і ў нашага топы з калыханкі, у вальеры насухі. Няўжо насухі гуляюць з машынкай, як усе дзеткі? Вядома, катаюць яе туды-сюды, і гэта ім вельмі падабаецца. А вось у адным зоапарку для малпачак зрабілі арэлі. Арэлі самалёт? Некалькі гадоў таму я сама любіла на такіх гушкацца. Вось у зоапарках яны з'яўляюцца, а вусатыя хвастатыя насельнікі толькі дзякуюць. Сябры, а чаму б нам не прынесці падарунак для жыхароў зоапарка? Давайте абмяркуем, што гэта можа быць. А пакуль мы будзем думаць пра падарунак, можам яшчэ і паглядзець ранішні мультфільм. Ой, а што гэта? Сябры, я вырашыла вас пачаставаць. А сёння пасля заняткаў абавязкова прыходзьце да мяне ў госці. Будзем частавацца тортикам? Абавязкова. Спачатку загадаю жаданне, задзьму свечы і будзем частавацца. Мы з мамай падрыхтавалі торт па такім цудоўным рэцэпце. Мне ўжо салодка стала. Значыць, увесь дзень будзе салодкім. А вы ведаеце, адкуль пайшла традыцыя імяніннага тортика? Я пра такую традыцыю нават не задумаўся. Няўжо можа быць па-іншаму? Там, дзе імяніннік, там заўсёды павінен быць торт са свечкамі. На ім свечак роўна столькі, колькі гадоў спаўняецца імянінніку. Лічыцца, што яшчэ ў старажытным Егіпце карысталіся свечкамі падчас каранацыі, каб узвысіць людзей да ўзроўню багоў. Грэкі ставілі свечкі на мядовыя бліны ў форме месяца, якія пяклі для багіні Артэміды. Як гэта прыгожа! Ай, людзі верылі, што дым узнімае іх жаданні да вяршыні гары Алімп, дзе жылі багі. Вось чаму мы спачатку загадваем жаданне, а потым дзьмем на агонь свечак. Першымі адзначаць дні нараджэння пачалі жыхары старажытнага Рыма. У гонар імянінніка яны наладжвалі сапраўднае свята з падарункамі і пачастункамі. Гэта яны цудоўна прыдумалі. Падарункі і пачастункі – тое, што вельмі падабаецца імянінніку. Але спачатку такое свята наладжвалі для дарослых, дзяцей не віншавалі. І толькі ў 19 стагоддзі ў Германіі з'явілася спецыяльнае дзіцячае свята. Але, на жаль, дзень нараджэння толькі адзін раз на год. А вось у добраранку мы сустракаемся значна часцей. Давайте нагадаем, калі адбудзецца наша наступная сустрэча. Як заўсёды зранку? Роўна ў 7 гадзін раніцы. Жадаю усім цудоўнага настрою на ўвесь дзень. Дарынка, а мы яшчэ раз цябе віншуем. Нам вельмі падабаецца, што ты наша сяброўка.
Дзякуй, сябры, і мне вельмі прыемна, што мы з вамі знаёмыя. Сяброўскага усім дня! І да хуткай сустрэчы зранку! У нашым добраранку! Хе-хе-хе.